Мястэчка Рощ у Ваўкавыцкім раёне незвычайная ўжо сваёй назвай. Бо існуе версія, што ад рэчкі Рось ва ўкраіне паходзіць назва ўсяго усходнеславянскага абшару Русь. І наша Рось у гістарычнай Літве, вядомая з 1491 года, таксама стаіць над аднайменнай рэчкай. А ўжо ў пачатку 16 стагоддзя Рощу валодаў вялікакняскі маршалак Александр Хаткевіч. І пазнейшыя ўладальнікі, якія змяняліся на працягу стагоддзяў, таксама паходзілі з не менш знакамітых і заслужаных родаў. Сапегі, Агінскія, Глебавічы, Браніцкія. Ад сярэдзіны 18 стагоддзя і да 1910 году Рощу валодалі патоцкія, якія стварылі тут шыкоўны сядзібна-паркавы комплекс, моцна пабураны ў часы вайны і пасля вайны камуністамі. Ёсць яшчэ ў Росі іншыя помнікі архітэктуры. Это касцёл цікавы, капліца патоцкіх на могілках, это царква Мурав'ёўка і велізарны млын. А яшчэ ў Росі жывуць цікавыя людзі. Паходзім, паглядзім, пагаворым. Сядзіба графоў патоцкіх пачала фармавацца тут у 18 стагоддзі пасля таго, як яны сталі ўладальнікамі маёнтка Рось. Яна займае плошчу 15 гектараў, дакладней займала, бо моцна разбураная. І галоўны пункт гэтай сядзібы, дом ці палац, быў збудаваны на падмурках яшчэ на месцы, дзе стаяў яшчэ дом Хаткевічаў. Ён быў збудаваны ў 18 стагоддзі з ліственніцы, з лістоўніцы. Драўляныя палацы былі вельмі гігіенічныя, іх лёгка было абагрэць, іх лёгка было здаравей жыць у гэтых палацах. Ён быў аднапавярховы. Захаваліся інвентары, што праўда, інвентары з 19 стагоддзя. У 1836 годзе у складзеным інвентары гэты палац называўся замкам, бо быў аточаны вадой, быў аточаны ровам. Называюцца там галандскія печы, 7 пакояў, порцік з калонаў. Захавалася выява гэтага палаца сядзібы Напалеона Орды, найбольш дакладная выява, якую мы маем з графічных гэтых малюнкаў. Вось і галоўнай каштоўнасцю у гэтым палацы была галерэя, карцінная галерэя партрэтаў розных асобаў, і ў тым ліку каралёў еўрапейскіх, і аўтараў італьянскіх, і партрэтаў радовых. Тут была калекцыя зброі, калекцыя ваенных трафеяў, нумізматычная калекцыя. Все гэта апісана. І толькі ў Другую световую вайну палац быў разбураны, ён яшчэ дзейнічаў у міжваенны перыяд, калі гаспадарамі былі браніцкія, яны зрабілі ў гэтым доме палацы дзіцячы прытулак. І толькі ў час вайны, а потым пасля вайны быў разбураны палац патоцкіх, ад яго засталіся толькі падмуркі са скляпеннямі. І была яшчэ адна вельмі цікавая дэталь, рэдкая ў Беларусі. Непадалёк знаходзіўся востраў, так званы, аточаны штучным каналам, узвышша дыяметрам 20 метраў, з тэрасамі па перыметру, з арачным мосцікам, который не захаваўся. Сам востраў да гэтага часу ёсць, і расказваюць старыя людзі, што яшчэ пасля вайны і нават, можа, гадоў 20 таму назад водная сістэма вакол гэтага острава дасканала функцыянавала, і вадзіліся нават рэдкія гатункі рыбаў, заведзеныя яшчэ графамі патоцкімі. Ад сядзібнага комплексу графоў патоцкіх захавалася толькі некалькі будынкаў, і адзін з іх так званая паўднёвая афіцына. Вялікі будынак памерам 30 на 10 метраў, мураваны, чатырохскатным дахам накрыты. Сёння там таксама жывуць людзі, а па інвентарах, па апісанню вядома, што там было 6 кафляных галандскіх печаў і 2 рускія печы, якіх можна было гатаваць ежу. Это значыць, што будынак тады выкарыстоўваўся як жылы. Існавала яшчэ паўночная афіцына. На паўночным крыле гэтага сядзібнага комплексу яна была большая, і там знаходзілася адміністрацыя. Таксама па інвентарах апісваецца, на жаль, яна не ацалела і разбураная. Гэты будынак самы прыкметны сярод
пазасталасцяў сядзібы Патоцкіх, ён знаходзіцца каля самай дарогі і ўсе бачаць, калі праязджаюць. Гэта так званы домік садоўніка, збудаваны ў пачатку 19 стагоддзя, калі сядзіба разбудоўвалася графамі Патоцкімі. Домік мае элементы неаготыкі, завяршэнні вокнаў і дзвярэй спічасты такія, як у гатычных помніках прынята, а упрыгожаны такім аркатурным паяском па перыметру з гіркамі. На франтонах гэтага дома, которые аздоблены чорнай шчабёнкай, маюцца такія тыпы байніцы ці разеткі таксама гатычнага кшталту. І што цікава, па памерах на нашыя часы нават домік не такі малы, 13 на 10 метраў. 130 квадратных метраў – это такі неблагі катэджык. І тут жыў садоўнік, і несумненна, гэта быў не проста садоўнік. Зараз бы яго назвалі паркавы ці садовы дызайнер. Ён несумненна меў штат для абслугі вялікага на 15 гектараў парка, клумбаў, рознай расліннасці, падсадкі, прыборкі, прышчэпак. Як зараз мы бачым, што гэты парк закінуты, як і многія паркі ў Беларусі, толькі таму, што няма каму за імі даглядаць. Самы аб'ёмны, самы вялікі будынак, які ацалеў ад былога комплекса сядзібнага Патоцкіх, гэта вадзяны млын. Млын быў пастаўлены ў 1909 годзе апошнім уладальнікам маёнтка Рось з графоў Патоцкіх Стэфанам за год да ягонай смерці. І ў тым самым годзе, 1909, ён атрымаў дазвол на правядзенне электрычнага асвятлення гэтага млына. Млын называюць сёння адным, ці можа самым вялікім, самым буйным у Беларусі, бо пішуць часта у турыстычных даведніках, што яго 4 паверхі, на самой справе у яго 5 паверхаў. 4 паверхі выкладзены з цэглы і 5-ы цокальны выкладзены з цясанага каменя. Цэгла жоўтая, асноўнага аб'ёма будынка, і ўпрыгожаны ён пілястрамі з чырвонай цэглы. Это здалёк відаць такое спалучэнне чырвона-жоўтага колера. Млын быў водны, падавалася вада па каменных жолабах на кола млынавая, і ён быў вельмі эфектыўны. За адну змену ён малоў 30 тонн зерня. На жаль, гэты выдатным стане захаваны будынак сёння не выкарыстоўваецца. Акрамя таго, тут, у гэтай мясціне, эта частка фальварачная, рабочая, прадукцыйная частка сядзібы, захаваліся фрагменты некаторых будынкаў. Гэта вялікі будынак, который называюць канюшняй, будынак гаспадарчы ў форме літары Г, і фрагменты, на жаль, толькі фрагменты уязной брамы з фальварачнай часткі ў парк да сядзібы Патоцкіх. Першы касцёл у Росіі быў збудаваны яшчэ ў канцы 16 стагоддзя, ён быў драўляны, неаднаразова перабудоўваўся. Касцёл знаходзіўся каля сядзібы Патоцкіх. А гэты касцёл, каля якога мы праводзім здымкі, гэта касцёл Найсвяцейшай Троіцы, збудаваны Феліксам Патоцкім у 1801-1807 гадах. Гэта стыль класіцызм. Ён пастаўлены на падмурках, якія былі закладзены таксама Патоцкімі, але яшчэ раней у 70-е гады 18 стагоддзя. Побач у 1808 годзе была збудавана плябанія, адабраная ў савецкія часы ў ксяндза, касцёл ніколі не закрываўся, потым быў вернуты гэты будынак, і зараз ён адноўлены і набыў сучасны выгляд. А пазней, у 1914 годзе была пастаўлена каля касцёла двух'ярусная званіца у стылі неакласіцызму, атынкаваная, з чатыраскатным дахам, і на яе павешаныя в этой званіцы 3 званы. Прычым цікава, што самы старажытны з іх паходзіць з канца 16 стагоддзя. Самы старажытны помнік і самая вялікая святыня не толькі ў маштабах Росіі, але ў маштабах ўсёй краіны – гэта фігура Хрыста Журботнага. Яшчэ 17 стагоддзя вядомы яго цудатворчая сіла. Адна жанчына ў 1618 годзе яшчэ, сляпая, спавядалася ў касцёле і пераблытала фігуру Хрыста Журботнага са святаром. І потым расказала пры камуніі, што калі яна спавядалася гэтаму святару, который там віднеецца, і ён яе прабачыў, яна пачала бачыць, яна
аднавіла, атрымала зрок. І з таго часу выява лічыцца цудатворнай, і сюды прыходзяць пілігрымы і вернікі, которые пераканаліся ў гэтых цудах, яны пакідаюць тут воты. Яшчэ адна вялікая цікавостка касцёла ў Росе – гэта надмагілле вядомай асобы, графіні Софі Патоцкай, якая паходзіла з сям'і пацаў. Гэта выбітная жанчына, яна асталася ўдавой ужо ў ўзросце 29 гадоў, мела не зусім шчаслівы лёс, перажыла 3 сваіх дачок, якія адышлі жыцця раней, і гэтая графіня шмат дапамагала касцёлу. У прыватнасці яна фундавала аднаўленне яго пасля пажару 1852 года. Пра яе захаваліся ўспаміны, што яна хадзіла ў такіх белых сукнях, вышытых золатам, і мела талію шырынёй, велічынёй з далонь. Яе называлі вялікай паняй. І пасля яе смерці яна памерла ў 1856 годзе, пахавалі на могілках, потым перанеслі ў касцёл, і італьянскі скульптар з мрамура вельмі дасканала зрабіў гэтае надмагілле. Да гэтага часу яна шануецца, гэта асоба тут у Росі, надмагілле стаіць у бакавым алтары роскага касцёла. Апошні владальнік маёнтка Рось з графаў Патоцкіх Стэфан у 1901-1902 годах збудаваў капліцу-пахавальню на каталіцкіх могілках. Яна выбудаваная ў стылі неараманскім з элементамі неаготыкі. Варшаўскі мастак Францішак Эйсманд спецыяльна для капліцы зрабіў алтар, намаляваў абраз святога Стэфана, патрона графа Патоцкага. І неўзабаве ў 1910 годзе граф памёр, і наступны ўладальнік, яго хросны сын Браніцкі, паставіў яму саркафаг з надпісам, што тут пакоіцца светлай памяці граф ардынат Патоцкі пасярэдзіне гэтай капліцы. Але ў савецкія часы тут літаральна за плотам ад могілак, ад агароджы могілак находзілася савецкая воінская частка, і капліца была разрабаваная, разбітая. І падобна, што гэтыя акты вандалізму рабіліся не проста з дзікунства, а рабіліся з ідэалагічных матываў. Быў разбіты саркафаг, інтэр'еры папсаваныя, але капліца знешне добра выглядае і робяцца спробы яе аднаўлення. Тут нават праводзіцца служба, а яшчэ ў часы графа Патоцкага, які я збудаваў, ён дамогся тут, каб праводзіліся імшы пахавальныя. Нерэгулярна, толькі ў часы пахаванняў. Царква ў Росі вядомая па гістарычных крыніцах яшчэ раней ад касцёла, ад 1569 года. Дзе яна знаходзілася, дакладна невядома, але можам меркаваць, што на гэтым самым месцы на пагорку каля галоўнага рынка мястэчка. Той храм, который мы бачым зараз у Росі, это храм збудаваны ў 1908 годзе. Дакладней, у гэтым годзе пачалося ягонае будаўніцтва. Нейкіх асаблівых архітэктурных адметнасцяў ён не мае. Это такая, можна сказаць, тыповая мураўёўка. Шмат якіх з'явілася на беларускіх землях пасля здушэння паўстання Кастуся Каліноўскага. Найвялікшая адметнасць гэтага храму, што тут у 1921-1925 годах служыў святар Кіпрыян Клімуц, якога ў 2011 годзе беларуская праваслаўная царква прылічыла да ліку святых. Беларусы заўсёды знойдуць магчымасць для творчасці. Вось і ў Росі, такім адносна невялікім паселішчы, жывуць і працуюць творцы. Мастак Мікола Крукаў і майстар-разьбяр Анатоль Зубанаў. Гаспадар Анатоль, як вам тут працуецца ў гэтым маляўнічым куточку, дзе вы жывеце? На Росі. Добра мне працуецца, потому что помогает Розина, Рось, бобры помогают. У них тоже цікавыя рэчы бывают. Подглядишь под ими. Скажите, вот я бачу, вот это разностайные, разные з дрэва вырабы, творы. Что вас натхняе на гэта? Природа натхняе, уходишь в природу, там, как говорится, и подсказывают сами дрэва. Это чашка, найти крыніцу натхнення. Да. А вот это я вас яшчэ спытаю в этом плане, а вот это минулое Росі.
гэтыя будынкі, помнікі архітэктуры, которые вы добра ведаеце, это мінулае, якія тут людзі жылі. Это мае для вас значэнне? И еще великая моя. Я, как говорится, в этой росе родился, хотя бы и путешествовал. Кое-где все равно вернулся на родину и хочу працаваць и кое-что робить. Ясно. Скажите, а вот это ваши творы, яны карыстаюцца попытом? Вы их продаете больше для себя? Ну, как продаю и коллекцию, как говорится, некоторые заказывают. Даже есть мои вырабы и в Ветковском музее, и за рубежом. И в музее Красносельского вы робили шахтера старожитного. Да. Давали все. Да. Ну, творчих поспехов вам. Дякую. Даўняе мястэчка, а сённяшні гарадскі пасёлак з інтрыгуючай назвай Рось проста не можа мець нецікавую гісторыю. Так яно і ёсць, бо само размяшчэнне ў гістарычнай Літве у цэнтральнай галоўнай вобласці Вялікага княства Літоўска ўжо гарантавала судакрананне да падзеяў вялікай гісторыі. І тыя роды, которые валодалі Россю, усе належалі да вузкага кола магнацкіх сем'яў, якія вяршылі лёсы краіны. Зараз, калі мы здымаем гэтую праграму, у канцы красавіка 2021 года Рось, як уся краіна, знаходзіцца ў стане суцішы і чакання пераменаў. Бо пасля 25 гадоў палітыкі рэанімацыі савецкага мінулага толькі кардынальныя перамены могуць памагчы краіне. Я ведаю, што яны прыйдуць і ў Рось.